Паміж Брэсцкай вобласцю і Літвою всяго некалькі сотняў кіламетраў, шмат агульнага і ў гістарычнай спадчыне. І мала кантактаў у сучаснасці. Гэтае ўпушчэнне трэба ліквідаваць, гаворыць кіраўнік дыпламатычнай дыпмісіі Літвы ў Беларусі. Что я понял, что мы почувствовали, что Литвы, как таковой, Брестской области, вещи мало. Ее почти нет. И наша задача вообще, чтобы этой Литвы было бы больше. Тут другая сторона медали, то, что наших друзей тут есть слишком мало. Думаю, что это очень тоже важно, чтобы это сообщение, это движение, оно было бы двухсторонним. Да? Маленькая краіна з вялікай прыроднай разнастайнасцю, пясчаным узмор'ем, багатай культурнай спадчынай, з сучаснымі паркамі забаў, а таксама якаснай кухняй. Акрамя пасла прэзентаваць турыстычныя магчымасці Літвы ў Брэст прыехалі прадстаўнікі інфармацыйных цэнтраў Палангі і Шаўляя, а таксама літоўскія бізнесмены. Адначасова з запрашэннем у Літву жыхароў Брэсцкай вобласці вялікі інтарэс госці выказваюць да турыстычнага патэнцыялу нашага рэгіёна. Как-то традиционно так случилось, и если так открыто говоря, Брестская область, где очень много наших исторических корней, очень много нашего общего культурного наследия, и мы, литовцы, немножко подзабыли, и хотелось бы воспользоваться этой возможностью, чтобы тут нас, литовцев, граждан Литвы, было бы побольше, чтобы ездили в Беловежскую пущу, ездили, посмотрели бы те прекрасные возможности, которые тут есть. Між тым, у стварэнні турыстычнай прывабнасці у літоўцаў ёсць чаму павучыцца. Паводле статыстыкі, ў мінулым годзе краіна прыняла амаль 1,5 мільёна замежных турыстаў, а агульны рост турызму склаў каля 10%. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».